Так, загрузилися. Що робимо? О, Роун, добре, що ти прийшов. Мені якраз треба металобрухт, каб скончить снаряд для базуки. Ракету? Файнота яка. Без проблем, зараз усе буде. А гэта що за холера така? А? Хто їх побудував? У нас новые соседи. Яны што, реально будують вось гэта? Сколь мне ведать, есть металл ці Яны спаскудзілі ўсе краявіды. Вітаю, як справи? Що будем сьогодні робити? О. А що? А хто гэта поставив? Адам, у нас новые соседи. Але гэта увогуле сюди не пасуе. Менавіта. Народ, давайте сконцентруемся і створим снаряди. Так, вось табе 65 адзінак титана. І я яшчэ метала па сусеках наш кроп. Дякуй, Бен. Мы мусім з імі пагутарыць. Так, чому ні? Яны могуць їх просто перасунуць. Народ, Так, гэта ж... сфокусуйтеся. Давайте. Так, вядома, снарады гэта важна. Ну, інакш, Дякую. як же мы без ракеты-то, ну. Так, нагадайце-ка мне, якая тут шморгалка для яе трэба, а? Колькі і чаго? Спочатку метал. Нам трэба з імі просто... Просто поговорить. Так. Просто Сходим, познайомимся повітаємося, по-сусідську. погутарим. Так, Мы мене- скоро будем. Куди гэты шмыги пошли? Не пытай мяне, калі ласка. Так, значит, приходим такие, здоровкаемся. Так, ось так, цудовно. Ха-ха. Здоровки! Вітаю. Здоров, сусід. Вітаю, сусіді. Як справи? Так, Дякуємо, добре. Ага, дякую. Ми тут з сусідньої бази. Ось оттуль прийшли, там базка наша. Вітаю в нашому районі. Так, і ми пячэнькі принесли. Дякуй. Будзе баф да трываласці. Таму смачна їсти. Гэта вельмі міла з ваш... Дякую вам. Шчыра дякую. Та не вазиш. Мужики, нам тут пячэнькі принесли. Давай, ходи бяры. Ад суседзяў, ну. Гей, гэта саме... Здоровая у вас тут штуковина. Што падабаецца? Ну, уласна, таму мы і тут... М? Так, які вялікі будынак. Ага. І такі... голы? Почекайте, ми ще другі добудуємо. Будзе яшчэ адзін? Вау! Рон, ты чуў, у іх будзе яшчэ адзін. Ну, як бы 3 яшчэ. 3? Так, і вялікая сцяна вакол іх усіх. О, правда? А вось гэтая сцяна таксама будзе з бетону там. Толькі уявіце. Цудоўна. Не можаце уявіць, як мы радыя. Ага. Так, давай там асцярожней, Кэл, абедзвюма рукамі бяры, окей? Ды што ты як здрасце, кладзі ты сабе на спіну, так будзе прасцей, ну. Гей, послухай, гэта цудоўны план, разумееш, усе гэтыя сцены, вежы, і ўсё гэта з аднароднага шэрага бетону. А, Гэта як бы псуе атмасферку зусім крыху. так, руйнуе ўсе краявіды, яно сюды ўвогуле не пасуе. то бок, ніяк. так, з эстэтычнага боку гэта не той, каб добра, разумееце проста. Мы сюды першыя прыйшлі. Разумею, вы нас, магчыма, не бачылі, але мапа-то вялікая. Ну і мы б хацелі спытаць, ці не былі б вы супраць будавацца дзесьці яшчэ? Толькі калі гэта для вас прымальна. Не, можете не працягваць. Мы не ведалі, і нам вельмі шкада. Пераедзем без праблем. А, супер, дзякуй, добрыя навіны. Не трэба дзякаваць, не трэба. Я адразу займуся пераездам, як толькі я знайду... сраку. Што? Так, разумееце, скончылася срака. Трэба знайсці новую, каб вас туды паслаць, разумееце? Адкладваць нельга, срака гэта даволі рэдкі рэсурс тут. Ясно. Ой, да ладно вам, я жартую, жарт гумору, разумееце? А я-то думаў, ты сур'ёзна. Я таксама думаю, што ён сур'ёзна. Ну, добра, злавіў нас. Добра. Добра, дык вы базу перасунеце? Ну, вядома ж, не, ідзіце ў сраку. Ну... Всё добра. Ага. Всё нормально. Так, все добра. А гэта абсалютна нармальна? Мы просто збіраліся спытаць, ведаеце. Ці вы не супраць? Так, ведаеце, камунікацыя, гэта важна. Менавіта. Ну, тады мы, напэўна, пойдзем. Былі рады пазнаёміцца. Дзякуй за ваш час, спадар. Поспехаў у будоўлі. Всё, давай. Ну, калі што, то да скорага. Бывайце. Всё, давай. Які мілы чалавек. Так, ён мне спадабаўся. Камунікацыя у нас час вельмі важная, разумееш? Абсалютна. Я думаю, ўсё добра прайшло. Так. Ну як суседзі? Цудоўныя людзі. Нашыя суседзі вельмі ветлівыя. Лепшых і пажадаць нельга. Маеш рацыю, вельмі культурныя людзі. Ага, і мы прыйшлі да кансэнсусу. А яшчэ яны паважаюць нас. Не тое слова паважаць. Гэта ж наша першая ракета. Так, можа быць, яны былі крыху раскаватыя. Абсалютна. Але гэта так, нам на будучыню. Эй, народ, што вы робіце? Так, крыху вышэй, ага. Ну што, паляцелі. Што за херня? Што вы робіце? Гэта была наша адзіная ракета. Ім пра гэта ведаць не трэба, Неба зато які чыстае. від.